Максім Танк. Вершы 70-х, 80-х гадоў дваццатага стагоддзя. Чытаючы Максіма Багдановіча. Часта, з трывогаю, разгортваю папялішча песень, бо ў столькіх не знаходзіў ніводнай іскры. Але на вогнішчы тваім, хоць над ім безліч прашумела лістападаў і дажджоў, кладу свае далоні і адчуваю полымя жывое. Угледзеўшыся, бачу яго водсвет. Прыпаўшы вуснамі, апальваю іх да болю. Кій. Кій, на які ў жыцці не абапрэшся, нож, якім хлеба сябрам не адкроіш, кубак, з якога вады не нап'ешся, соль, якой гутарку, смех не падсоліш, дружба, не зведаўшая ліхалецця, слава без працы, мазольнай, упартай, слова, якое не грэе, не свеціць, нічога не варты. Трэска з дома Шэкспіра. Прыйшлі майстры ў былы Шэкспіра дом, каб адрамантаваць вуглы старыя. І іх сякераў перастук і гром абрушыўся на сцены векавыя, пашчэрбленыя часам і дажджом. І разбудзіў дні Стратфарда былыя, калі паэт тут бегаў хлапчуком і слухаў, як Норд-Ост шалёна вые. Я ля майстроў спыніўся, прывітаў. Здзівіліся нямала, што з-за свету прыехаў, каб наведаць дом паэта. Тут нехта з трэсак вогнішча расклаў. Я асцярожна з іх адну падняў, якая аказалася санетам. Гартаючы старонкі гісторыі, гартаючы апаленыя і акрываўленыя старонкі гісторыі, часта думаю, знаць не трэба было нам, так званым і лірнікам, і песнярам, галёкаць на ўвесь свет аб непаўторным харастве і незлічоных скарбах нашай зямлі. Можа, не знала б яна за свой век столькі прагнай, праклятай навалачы. Хадзіла мая бабка. Хадзіла мая бабка па светлых мясцінах, прасіла ў Бога хлеба, прыплоду скаціне, шчасця і здароўя неразумным дзецям, згараваным людцам на ўсім белым свеце. Знаць ёй сёе-тое выпрасіць удалося, а пра што забыла, так і засталося. Так і засталося ў забыцці суровым, як крыж на пагосце, ці як наша мова. А пайсці прасіць зноў грэшнікам убогім з нас ніхто не знае бабінай дарогі. Малітва за старых коней. Павялі старых коней на бойню, что со мной отслужили все войны, и орали, и барановали, и бярвенне на зруб тралявалі, и возили на карах, развалах тых, каго адпачыць зямля звала. Што з таго, што ёсць новая змена? Чую водар іх, поту і сена, і з дакорам глядзяць сярод ночы у маё сэрца іх сумныя вочы. І шапчу я малітву: дай, Божа, каб хоць ім у цябе было гожа. Залячы іх старэчыя ногі, пакалечаныя на дарогах. Памажы ім забыць назаўсёды перажытыя з намі нягоды. Францішак Багушэвіч. Ніколі я раней яго не бачыў. Ніколі не сядзеў з ім за сталом бяседным. Не перавязваў яго ран ля кастроў паўстанцкіх і не прысутнічаў пры стрэчах з Каліноўскім, з кушлянскімі сялянамі. Я толькі чуў яго звон беларускай дудкі. І ўсё ж свае ўспаміны я лічу такімі ж верагоднымі, як і яго сучаснікаў. Мяркуючы па тым, як ён далёка бачыў, відаць, што быў на галаву вышэй сваіх настаўнікаў. Мяркуючы па тым, як праўду бараніў, відаць, за ўсіх святых жупранскага касцёла ён справядліўшы быў. Мяркуючы па тым, што з нашай мовы магільны камень здужаў адваліць, відаць, якім ён і асілкам быў. Ты яшчэ толькі намёк на чалавека. Калі ва ўсім спадзяешся на маці. Ты яшчэ чвэрць чалавека, калі ва ўсім спадзяешся на дружбу. Ты толькі паўчалавека, калі ва ўсім спадзяешся на любоў. І толькі тады становішся чалавекам, калі ўсе могуць спадзявацца на цябе. Амінь.